Вітаю вас, сябры, на ягоным хутары. Сёння я вам покажу, як я рабіў вось эту прыгажосць. Так што запрашаю на прагляд пра жыццё-быццё ў Беларусі. Так, я зноў паздымаў дошкі, якія тут ляжалі. Зараз нібы сонечнае надвор'е, адзін дзень будуць зноў дажджы. Таму было вырашана, што правильно паздымаць пакуль дошкі, хай сохнуць будзем, паспрабуем, што пафарбуем. Добра паставілі ўсё на слупах, дзе трэба там падбіта ўсё ушмантонілі. Адзінае, што ў нас атрымалася вось тут шырэй, чым тут. Ну, вось тут шырэй. І вось гэты пралёт, ён даволі вялікі. Мы паклалі дошкі, у прынцыпе, калі моцна не запарвацца, прыгінанне дошкі не такое вялікае, там, ну, умоўна, хутчэй за ўсё людзі, якія не будуць пра яго ведаць, яны яго і не адчуюць, але я яго адчуваю. Ёсць варыянт ніякія слупы тут не рабіць, нічога, проста пакласці, ўзяць дошку, ўзяць якія тое ж самыя азбеставыя гэтыя слупы, там паразразаць, крацей зрабіць нейкія такія падставачкі, пакласці дошку проста як аснаванне, нават не прыкручваючы, плод да такого месца, дзе дошка будзе як бы больш трывала стаяць. Ну і ў прынцыпе ўсё. Так што будзем зараз усё гэта там дафарбоўваць, і ўжо выкладваць я буду, як будзе атрымлівацца, таму што акрамя, канешне же, тэрасы ў мяне яшчэ ёсць як бы і праца, і трэба рабіць. Атрымаліся лагі добрыя, доўга мы іх рабілі, круцілі, падразалі, усё тут, конечно, пакуль падагналі, розныя канструкцыі, злучэння на слупах, там вось так вот дапамогай шпількі, гайкі, там розныя такія прыблуды рабілі, каб сцягваць, там гідраізаляцыя, вось гэтыя ўсе штукі збітумныя. Карацей, працы шмат. Зафіксаваць поспех. Поспех поўны. Значит, а тут будзе адна, это самая, ілжэлага. Вось гэта якраз. Значит, яна типу падробная. Лжэлага. Значит, она так само типу на слупіках, але яны не закопаны, просто з камянямі стаяць. Яна не для ўтрымання дошкі, а просто як абмежаванне, каб калі будзеш наступаць, яна просто будзе, ну, не даваць ёй спружынівацца дошцы. Вось і ўсе. Усе астатнія будуць трымаць дошку, а вось гэта просто як такая перамычка. Так што яна дошкамі ўсё укладзецца і, ну, ўсё будзе агонь. Всё. Там знізу слупікі азбеставыя, то бок ні дрэва, нішто гніць не будзе, все будзе агонь. А это альна срака. Ну, вы паглядзіце на этих валацух. Адзін дзень на тыдні сонца, а яны пахаваліся. Ідзіце на сонца! Ведаеце што, сяджу нібы ў этом самым ботанічным садзе. Глядзіце. Значит, яблоня якая. Канешне, колер я вам крычу. Дзьмухаўцы. Тут нейкі куст. Я нават не веду, што гэта. Это нешта каціна. Такая разнакаляровая. Там яблоня. Это маленькая. Это сливка. Так само белым колером. Дзьмухаўцоў куча. Так. Видите, это альфа расквела. Ходить, ховается только у тени. Люся. Люся, кто там? Тут адны дзьмухаўцы. Конечно, трэба ісці касіць, але ж, ну куды ўсё зрабіць адразу? Заду вунь. Ачмурыць. Я тут толькі што паўгадзіны это самае мучыўся, як узровень зрабіць 90 градусаў, таму што типу, ад чаго, як заўсёды, у 58 раз праблема, ад чаго тут танцаваць. Типу, ад сцяны, ад дзвярэй, ад чаго, ад слупоў. Карацей, я нешта, ну, неяк выклаў. Ну, я спадзяюся, што будзе нормально. Дошачкі крыху рознай таўшчыні, пакуль што ідуць 3-сантыметровыя. Значит, я буду рабіць зазор 4 мм. 4 мм, это вось я збіў такую сабе, ну, типу, узорчик. І цяпер просто вось на кожным, там дзе змыкаецца кожны. Ну, умоўна так. Тут закруціў, потым тут закруціў, калі
Яны крыху, ну, дошкі ж розныя, недзе крыху разыходзяцца, недзе наадварот. Дзе разыходзяцца, падціскаю, бяру ломік, ну, фомачкай зацягваеш і падцягваеш дошку. Ну, то бок бярэш фомку, уторкваеш у глебу і падцягваеш дошку куды трэба. Ці там наадварот, напрыклад, можа быць, што будзе шчыльна ісці, тады трэба ўжо наадварот іх, значит, расцягваць. Давай, работай! Я снимаю вас. Фил, отвали. Фил, орех. Иди. Так, что мы тут? Что у нас тут есть? Тут у нас есть все и все. Все вышли. Ируся намагается поспать. Кэти там освежает нам стену у пожарный колер. Кольки 3 года постояла, в принципе, нормально. Она только снизу почернела, потому что со страхи стекала вниз. Тут нема никаких отливов, ничего. І таму там пачало чарнець, ось яно зараз ужо яшчэ раз пройдзецца, каб асвяжыць. А я тым часам дакручваў частку, вось гэту частку, там амаль што да самага канца, але пакуль яна якраз там пафарбавала, таму пакуль хай падсохне, это дайду да той часткі яшчэ. А вось гэта ўжо пачынаюцца дужкі, якія не прыкручаныя. Вось тут бок ад гэтага слупа і да таго слупа яшчэ ўсё трэба папрыкручваць. Але ў мяне шурык той, які ручны, ён жа у мяне ляснуўся. Гэты вось польскі, стары, ще, напэўна, за савецкім часам. За сацыялістычнай яшчэ Польшы, напэўна. Ён пераграецца даволі хутка. Я тут паклаў, моўна, там не ведаю колькі. Штучак 10 прыкруціў на кожную дошку там па 6-7 самарэзаў і ўсё, яна нагрэлася ўжо не дакрануцца, хай крыху астыне і буду дакручваць усе астатнія. Ну і Вера зараз ужо пачынае пацынаць, там таксама асабліва не накруціш. Так і намагаешся, працуеш, эквілібрыстыка паміж інструментам, дзецьмі, працай. Во, яшчэ трэба гэта нейкім чынам усё пакасіць. Дабрацца. Да. Тэхніка бяспекі для нас не пусты гук. Дарабляю ўжо вось гэту частку, таму што застанецца яшчэ там таксама вугал. Я уже сёння ўжо пачынаю цямнець, таму буду скончваць. Значит, тут што не хапіла літаральна крыху даўжыні вось гэтай вось лагі 50 на вось гэтай вось лагі, бачыце, яна скончваецца умоўна лежачы на падмурку вось на гэтым. Ось. Але для таго, каб яно лягло прыгожа, апошняя дошка лягла прыгожа са слупом, трэба было адсунуць, і вось я гэты И собаки. бабця з дзедам па відэасувязі. Цюк-цюк, цюк-цюк, цюк-цюк. Так, цішэй усе. Што тут робіцца? Што тут робіцца? Так, давайте. Андайце самарэзы. Вось, і таму вось гэты металічны уголок зарабіў тут цэлую такой парнаграфічны этюд. І уголок для таго, каб вось апошняя дошка ўжо было на чым ляжаць. Нормально. Ужо потым скончу. З таго боку прыкладна такая ж гісторыя будзе. О, глядзіце, цесць пакінуў не вось гэта люстэрка. Я бачу такія люстэркі, ну, як відэарэгістратар. Вось, ён такі, ну, і, типу, я не карыстаюся, на, бяры, будзеш ты карыстацца. Я такі, ну, ок, буду карыстацца, а потым успомніў, што мяне ты самы прыкурвальнік вось гэты, і от там ці заліла, ці закараціла, крацію не працуе. Ну, вось тут така. Так што
прыйдзецца без яго як і ездзіў, так і ездзіць далей. Не магу вызначыцца, паколькі рэзаць. Нібы і блізка трэба. Але зверху глядзіш, нібы і мала. Я не ведаю проста, як абразаць. Ну, як абразаюць. Але калі я знізу буду падшываць, то нібы і розніцы няма. Агульным сходом было вырашана павялічыць. Во, буду пасюль рэзаць. Где 13 сантиметров от слупа. Чаму? Ну, таму. Я не ведаю, колькі трэба. Але! Ля ты шо за прыгажосць? Можна паглядзець цяпер і лагі знізу. Все атрымалася цудоўна. Роўненька, чотенька, чыста. Аптычная праца. Я ў захапленні. А вось тут дошка, карацей, я намудрагеліў. Тут ёсць вось такі зрэз. Нешта не так подлічыў і зрэзаў лішняга. І вось гэта лішняя дошка, яна зараз там. Потым узяў апошнюю, а апошняя вось гэта, яна была, карацей, крывая вось такая, ну, карацей, выгнутая, уся выкручаная. Я тут з дапамогай канструктыўных самарэзаў, ну, вы ведаеце такія, вось яны, з дапамогай іх неяк замацаваў, неяк яе зацягнуў. Бачыце, тут яшчэ зацягваў, тут яшчэ дошку для таго, каб хоць неяк яе выраўняць. Ну, здаецца, адзінае, што мне не зусім падабаецца, яна даволі шчыльна села вось тут. Калі яна будзе адна, я думаю, нічого страшнага. А калі яна ўсё ж таки пачне дурыцца, ну, нахрен я аддзяру, куплю новую дошку, парэжу і пафарбую. І ўсё будзе агонь. Карацей, я вельмі задаволены, ребята. Калі не ўлічваць срач, то выглядае проста бамбелла. Катя сёння, бачыце, гэта вось чорная сцяна з дзвярыма. Яна там сёння зноў прыйшлася нейкімі там сваімі складамі. Яна асвяжыла, як мы бачылі, вось гэтую сцяну. Выглядае ўсё свяжо і офігенна. Ну, наступным, каб ужо неяк прывесці да нейкага ладу, каб ужо, напэўна, ўсё ж такі трэба ўжо, калі гэту пену пахаваць. Трэба знайсці недзелі, што ёсць, усё папрыкручваць тут і акенца, каб ужо, конечно, папрыгажэй было. Зноў гэтыя коні. О, шаршняга. Давай, это я яго так што паліў памер. Ну, колькі? 2 фалангі, напэўна. Маленький собака. Ого! Товарищ конь. Медведь Ники. Гэты дзень настаў, ребята. Дзень, калі буду касіць. Самае складанае, напэўна, было гэта прыбраць увесь двор пасля тэрасы і пасля там і дошкі нейкія, і распілка, і чаго тут толькі не ляжыць, і ўсё это трэба, і нейкія металічныя кавалкі і цэгла, і драўніна, ўсё трэба было сабраць, падняць з падлогі, таму што як толькі, ну, падняць з зямлі, бо таму, як толькі пачнеш касіць, это ўсё пачне лезть пад касу, раздражняць, ну, карацей, падрыхтаваць трэба было загадзя. Боты, дарэчы, во, агонь, чысты падгон ад цесця, адзін з найлепшых падгонаў. Боты шыкоўныя. Мяккая гума, на такія разыходзіцца, нага лёгка. Ось захацеў, раз, усё, нага ўім, раз, дастаў, клас. Мяккія, зручныя, не тое, што это звычайныя рызінавыя.
Так, мы, значит, покосили, напэўна, ну, весь двор я яшчэ нават не покосил. Расход паліва вялікі, кусты вялізныя, шчыльнасць вялікая, карані трэба збіваць. Бачыце, там я ўжо покосил. Я, в принципе, увесь двор покосил. Бачыце, як тут усё цудоўна. І садик уже саме вылучаецца, і дрэўкі все вылучаюцца. Все добра выглядае. Застаўся, значит, вось адсюль і дасюль кавалак. Але ў чым прыкол? У тым, што ну, з касой ўсё ок працуе. Гэта апошняе паліва я купіў 5 літраў. То бок крыху там яшчэ боўтаецца ў касе засталося, і тут, ну, можа, літр. То бок 5 літраў толькі на двор. Ну, якам дзед загарае. А звычайна, не толькі каб звычайна, я памятаю, што неяк я касіў, і я нават здымаў і гаварыў, здаецца, 2,5 літры у мяне сыходзіла. Трэба прям выкашваць, калі трэба прям карані збіваць, там, ну, што это дмухаўцы, там у іх такая каранішча, каранёвая сістэма, яна такая даволі такая шчыльная. Трэба яе таксама падсякаць. Ось, таму 5 літраў, а 5 літраў я толькі набыў, а мне яшчэ дарогу, так што прыйдзецца яшчэ ехаць. Заўтра, можа, не ведаю. Але заўтра, вы кажаце, ўжо дажджы будуць. Вось і апраўданне для гультая, каб не касіць. Так, а тут мы восенню саджалі 5 кустоў, перасаджвалі вось гэты пузыры-плоднік. Дарэчы, з пузыры-плоднікам там я ўжо, здаецца, паказваў неяк, але тут, можа, не супер бачна. Карацей, бачна, што вось дасюль яны прям шчыльныя, прям ліствы да фігішча ўсяго. А далей такія вельмі рэдкія. Таму што там заўсёды тень ад яблыні, там ад другой яблыні. А тут сонца нашмат больш. Вось яно. Прям розніца, канешне, вялікая. Так, і гэты пузырыплоднік мы это я яшчэ не дабраўся сюды дакасіць. Перадышка, таму што там Вера збіраецца паспаць на дварэ, таму у мяне перапынак. Значит, мы пасадзілі. Адсадзілі ад таго. Значит, адзін пачаў расці, другі. Гэты не ўзяўся. Росненька, гэты не ўзяўся. Карацей, 3, вось трэці. 3 з 5, ну так, добры вынік. А вот эту сметніцу трэба, конечно, металічную сабраць і неяк вывесці. Значит, 3 з 5, і гэта ў нас будуць кусты такія, это самае, ну, на заезде. А это, зайка, что? Гортензии. О. Ну уже не выдумляй. Красей скосил я одну гортензию, як заўсёды. Ну это амаль что одно, что я скосил. Все. Якие? Ну уже не выдумляй, там ничего не было. Так что можно сказать, что я малайчына. Там, что раней я косил корыстных кветок на шмат болей. Ха-ха-ха. А зараз толькі одну гортензию и некую там маленькую кветку. И то есть 100% яна не это самое, была схаваная у траве по любасу. Ну ты, может, просто придумала, как бы это до кучи додать, как бы уже на меня все звалить. Ой, стоячи на террасе, хочу вам снять, видите, таймлапс. Спадзяюся, атрымаецца нормально, не будет тут тузаться, когда собачки изникнут с кадра. Такое имоверно. Вось поглядеть, да, козьбы, и а пасля. Камеру, я думаю, не поспел достать. Туды сквозанула Люська за козулей. Козуля так подскокала. И Люська за ней побегла. Ну, зараз чакать будем 3 годины. Потому что козуля, что не козуля, каже, нормально мне и так. Ха-ха, дед. Нормально, деду. О, Люська намалявалась. Бачите, далекая. Аля! Ну, кто там был? Аля! Алька, кто там был? Усіх зловила козуль? А, ну. Дед тебе бежить на допомогу. Добре, будем вертаться. По красі гуляем, покуль мать там дом працує в этих интернетах. Мы с Веруськой катаемся. Ну что ты, цыганка моя, поехали. Поедешь? Поедешь. Я не могу зрозуміти, що Альфа того бусла хоче достати, чи що?
Ну. От кіно і немцы. Ты погляди на яе. Бяжыць. Лёся, не чапай! От тоже дзе. Зайшли, это поздымаю зайшливую самотную одинокую кватэрку. Ну-ка. Тут добре. Так, треба йти стол неяк назад. А хутор. Занадто цудовний стол. Это тут Алька малая тусовалась, как бы она ничего не подрапала. Колена еще была зусим малая, дурная. О, май гадабл. Огороды, да? Огородники. Ну, забили кветку. Карацей, буду перакручваць тэрасу. Усё як бы агонь, усё пытанняў няма. Адзінае, што я такі накруціў, хаджу, разумею, што яна, ведаеце, ну, крыху вось улева-ўправа дошка ходзіць. Думаю, можа, трэба было на два самарэзы. Недзе тут замацаваў. Люся, без цябе б мы не разабраліся. Ось, потым з цесцем пагаварыў, дык ён кажа, так, трэба было на два самарэзы, таму што тыпу павыгінае. Што умоўна яно, да Люська, ты адыдзешся ты ці не. То, што яно вось у цэнтры будзе трымацца і дошку, як... Што тут з камеры ў мяне? І дошку, як лодачку, вось так будзе бакі здзіраць. А яшчэ, ведаеце, што ў інстаграме бачыў? Што кажуць, што калі выкладаеш тэрасную дошку, трэба глядзець, куды, ну, які бок накіраваныя вось гэтыя кругі на... Не кругі, правильно. Кольцы. Куды накіраваны кольцы вось гэтыя зрэзу. Калі яны глядзяць уніз, вось как так, то яны нібы будуць выгінацца ўверх тады, як бы працягваючы малюнак. А вось так гэта правільна, укладкі не будуць выгінацца ўверх. Так яна будзе нармальна стаяць. Яна будзе намагацца выгінацца ўніз, але яна будзе трымацца нармальна. Так што, ну, вядома ж, я ж не буду перакручваць, я не дурны. Але просто майце на увазе. Да что такое с камерой, блин? Она нібы падтуплівае. Майце на увазе, калі будете нешта рабіць. Ну, калі гэта, конечно, правда, а не чарговы інстаграма тиктокаўскі занос. Ну-ка. Вой, а что это такое? А что это за прыгажуня? Что за куст на голове? Камеру, конечно, пузая, ну, как есть. Треба обновиться тут. Ну, покуль записываю. А что ты там, попел насыпала? Туда перцы, они такие здоровые выросли на подвоконне. Так, это я заменил, взял Катин телефон, там еще мы нечто, я скажу, подтормаживая картинка. А тут уже стабилизации нема. Так, значит, это у нас третий уже. Ну, зараз вылезет спокойно. Такой хороший. Давай, можно подрезать. Ну, я так думал. Ну. Значит, тут перцы, а тут огурки, правильно? Во. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, каратень, что повылазило. Ну, тут неяк меней справа. Будут огурки, будут перцы. Значит, тут ямка, там потом попел с котла. Ну и потом сам перец. Так, огурки уже полили. Зараз перчики. Це було сонце, ніякі хмари набігають, може і яни пальють. Може не шкодуючи. 2 літри на куст? Ну як? Ну, коли так треба, значить треба. Полоть грады вже пора справляти. Давайте, працуйте. Ну что ж, добра, я тут подъедаю хлебушек, а тут у нас шашлындусей. Сегодня пятница, завтра суббота, завтра приезжать в гости. Але я уже вырашил загодя вам записать
Это конец відео, тому що зараз буду займатися монтажом, робити само відео, тому що завтра прийдуть гості. Ну і що, дякую всім велике, що доглядели до кінця. Сподіваюся, вам ще сподобалось. Сподіваюся, ви добре провели цей час і чекаємо вас на наступне відео. Ось ця Віра вас покликала.